Лаборатория размещена на первом поверсе и мае асобны ўваход. Дзякуючы падтрымцы абласных і мясцовых уладаў, а таксама Акадэміі навук, бокс абсталяваны неабходнай тэхнікай. Асаблівая ўвага надаецца строгім мерам бяспекі. Шкляныя боксы, сістэма ачысткі паветра, сродкі асабістай абароны, касцюмы, рэспіратары і акуляры. Працуюць тут кваліфікаваныя спецыялісты лабараторнай дыягностыкі, якія прайшлі навучанне. На сегодняшний день у нас работает 2 врача наших, и 4 фельдшера. Но будет еще помощь из районного центра гигиены и эпидемиологии, бригадой врачебной, врач плюс фельдшер. И такая же бригада будет из центральной районной больницы. Для того, чтобы обеспечить работу в несколько смен. Мы надеемся, что где-то около 200, 180 проб, наверное, мы сможем делать в сутки. Сама процедура выдзялення ДНК вируса доўжыцца амаль 6 гадзін. Таму максімальная магчымасць адной змены па колькасці тэстаў – гэта 6 дзясяткаў. Лабараторыя мае 3 зоны. Самая небяспечная – зона нуклідных кіслот. Яе нельга пакідаць падчас працы, таксама забаронена заносіць ці выносіць адтуль рэчы. Тут адбываецца самы складаны і працаёмкі працэс аналіза. Андрэй Уласікаў працуе ў лабараторыі дыягностыкі інфекцый 9 гадоў. Зараз медык у ліку прафесіяналаў, якія знаходзяцца на перадавой позиции, дапамагаючы айчыннай медицине. Самым сложным и трудоемким является этап выделения нуклеиновых кислот. Он длится около 3,5-4 часов. В этом этапе работы нельзя допускать никаких ошибок, поскольку это может привести к тому, что реакцию придется начинать заново, повторно проводить. Адкрыццё лабараторыі не засталося без увагі дэпутацкага корпусу. Старшыня пастаяннай камісіі па працы сацыяльных пытаннях Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Людмила Кананович наведала установу аховы здароўя і ўручыла медыкам сродкі індывідуальнай абароны. Да члена савета далучылася дырэктар гімназіі нумар 10 Татьяна Камкова. Сегодня в нашей стране ситуация неблагополучная в плане санэпидемрежима, и поэтому, наверное, вы видите, что на протяжении многих месяцев мы все объединились для того, чтобы эту проблему решать и, скажем так, ее переживать с меньшими потерями. Поизучали те вопросы, что еще дальше, как будет работать лаборатория, может быть, необходимо еще какое-то им оборудование. Я думаю, что мы все депутатским корпусом постараемся помочь еще и оказать такую благотворительность. Новая лабаратория стваралася ў планавым парадку. Яна павінна была гарантаваць бяспеку донарскай крыві. Але эпідэміялагічная абстаноўка паскорыла працэс адкрыцця і ўнесла свае карэктывы. Лабараторыя пачала працу не з даследаванняў донарскага біяматэрыялу, а менавіта з тэставання на каронавірус. Варта адзначыць, што аналізы на ковід спецыялісты праводзяць не толькі для жыхароў Маладзечаншчыны, а таксама для бальніц Вілейскага, Воложенскага і Мядзельскага раёнаў. Алеся Ушакова, Александр Геўскі, МКТБ.